Хрысціянства ёсць вечнае ў часе і ў прасторы. Яно ніколі і нідзе не замыкаецца, не агранічаецца і не вычэрпваецца. І пра тое кожны пяе салавей росным кветкам у роднай траве. На Беларусі Бог жыве, і няхай да веку жыве. Наша родная зямля – гэта прыгажосць бязмежных прастораў, блакітныя азёры і бярозавыя гаі, багатыя лясы і шырокія рэкі, вясковыя сядзібы, велічныя храмы і маляўнічыя цэркаўкі. Гэта імклівасць сучаснай цывілізацыі і шанаванне культурнай спадчыны продкаў. Менавіта цэркаўка. Так хочацца называць царкву іконы Божай Маці усіх смуткуючых радасць у вёсцы Кеўлы Смаргонскага раёна. Гэты могілкавы храм адразу трапляе на вочы, калі праязджаеш побач. Хочацца падысці да яго, спыніцца, падумаць, папрасіць прабачэння, падзякаваць. Святыня – помнік архітэктуры рэтраспектыўна-рускага стылю з элементамі класіцызму. У 2016 годзе унесена ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей Рэспублікі Беларусь. Царква была ўзведзена больш за 150 год назад. Па архіўных дадзеных, памешчыкам Мілеўскім у сваім маёнтку Цыцын, куды ўваходзіла вёска Кеўлы, быў пабудаваны храм з бутавага каменю з гонтавым дахам. Указам Свяцейшага Сінода ад 17 верасня 1865 года царква стала парафіяльнай. Пры храме налічвалася каля 96 дзесяцін зямлі. Мясцовыя жыхары падтрымлівалі храм і неаднойчы ахвяравалі на яго. Вядома, што ў 1897 годзе селянін Дем'ян Шчасны ахвяраваў для царкоўнай іконы Божай Маці кіёт з пазалочанай разьбой. З 1893 года у вёсцы пачала працаваць царкоўна-прыхадская школа, пабудаваная на сродкі вучэбнага савета літоўскай епархіі. Існавалі таксама дзеючыя школы ў навакольных вёсках. У лістападзе 1893 года па ініцыятыве тагачаснага святара Пятра Кавалеўскага пры царкве было заснавана братэрства, а праз год папячыцельства. Грашовыя сродкі выдзяляліся на рамонт храма і патрэбы царкоўна-прыхадской школы. Гісторыя захавала імёны святароў, якія служылі ў гэтым храме. Імя першага – Міхал Міхайлавіч Баляўкоўскі. Сёння царква прадстаўляе сабой помнік архітэктуры з рысамі позняга класіцызму. Складаецца з прамавугольных у плане малітоўнай залы і апсіды, накрытых асобнымі двухсхільнымі дахамі. Галоўны фасад атынкаваны, дэкарыраваны шырокімі лапаткамі, люкарнамі, карнізамі з сухарыкамі. Збоку галоўнага фасада званіца з макаўкай. На фоне бутавай паліхромнай муроўкі вылучаюцца атынкаваныя карнізы і ліштвы прамавугольных аконных праёмаў. Ва ўнутранай прасторы над вузкім прытворам хоры з драўлянай балюстрадай. Апсіда аддзелена ад малітоўнай залы драўляным іканастасам. Алтар у храме адзін, асвечаны у імя Найсвяцейшай Багародзіцы усіх смуткуючых радасць. Прастольнае свята адзначаецца 24 кастрычніка. Храмавы абраз Найсвяцейшай Багародзіцы пісаны на дошцы алейнымі фарбамі. Вера моя, як расінка празрыстая, на травах незрушаных коскай. Вера моя, ты слязінка ўрачыстая,
на ліку святым Маткі Боскай. Выява Маці Божай, намаляваная на абразе, асабліва шануецца людзьмі. Варта адзначыць, што ў свеце існуе мноства варыянтаў напісання абраза, але кампазіцыя застаецца нязменнай. Багародзіцу атачаюць смуткуючыя людзі, прыгнечаныя хваробамі, няшчасцямі і ўсё ж ствараючыя бескарыслівае дабро. Першы вядомы выпадак лячэння абразом адбыўся ў 17 стагоддзі, калі сястра патрыярха маскоўскага Яўхіма мучылася ад жудасных ран у баку. У адзін з дзён жанчына стала зусім няўцешнай. І тады яна пачула голас, што раіў ёй знайсці абраз усіх смуткуючых радасць, паклікаць святара і правесці набажэнства, што неўзабаве і зрабіла пакутуючая. Раны зажылі, і Яўхіма цалкам вылечылася. І ва ўсе часы людзі маліліся, просячы суцяшэння, лячэння, кахання і сіл у абраза Божай Маці ўсіх смуткуючых радасць. Нават людзі, якія не атаясамліваюць сябе з рэлігіяй, адчуваюць выходную ад яе добрую энергію. Яна дзейнічае незалежна ад нашага ўспрымання. Але калі сэрца чалавека сагрэта верою ў Бога, то абразы становяцца сапраўды цудатворнымі. А абразоў у гэтай маленькай царкве вельмі шмат. Ёсць старажытныя, і не толькі абразы, а і кнігі святога пісання. Магчыма, калі-небудзь яны змогуць увайсці ў фонд царкоўнага музея. Бо менавіта такія сакральныя рэчы і нясуць у сабе той неацэнны духоўны скарб, які дапамагае людзям у цяжкія моманты жыцця і дае надзею на будучыню. І будзе жыць памяць, і будуць змяняцца поры года, і будуць расці дзеці, бо мы ведаем, што тут наша гісторыя, тут нашы карані, тут напеўная родная мова, тут жывём мы.